Многім знаёма стандартная гісторыя спаткання Клеапатры. Гісторыя вар'яцкага кахання, непакорнага ваеначальніка і сексуальнай царыцы, якую аддалі перавагу смерць дзеля жыцця без сябра, але нешматлікія чулі пра самы жадны скарб і невялікшы неразгаданыя загадкі таямніц той эпохі, аб таямніцы трэцяга яйка, падоранай Клеапатры. У дзень веселья, у знак сваёй вечнай адданасці, Марк Антоні паднёс сваёй Клеапатры 3 яйкі, упрыгожаных каштоўнымі камнямі, адно прыгажэй іншага. Многія стагоддзі людзі лічылі, што гэта толькі выдумка, прыгожы міф. Але ў 1977 годзе 2 з іх былі знойдзены звычайным фермерам. Адны вераць, што трэцяе яйка так і не знайшлі. Іншыя сцвярджаюць, што оно знікла пры таемнічых абставінах. Гэта пытанне мы вырашылі вывучыць. Што стала са страчаным яйкам Клеапатры? Хто ім мог завалодаць? І галоўнае, ці надыдзе дзень, калі ўсе 3 дарункі кахання будуць ізноў захоўвацца ў месцы, як 2 з лішнім тысячы гадоў назад. Першае яйка Клеапатры выстаўлена на ўсеагульны агляд у свядомым замку святога анёла часа. Другое неаднаразова выстаўлялася на аўкцыён і падарожнічала па прыватных калекцыях. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?